Номер 34. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Szanowne braty i siostry w Chryście, kolejny poczny dzień naszych wielkopostnych rekolekcji. Zawsze tak naprawdę już wejdziemy u świadkowania tych wielkich tajemnic, do jakich my się wspólnie razem rychtujemy się, przez rozważanie Bożego Słowa, przez sakrament spowiedzi. Świetnie jeszcze taka nawczyma, za chwilę Andrzej będzie spowiadać w konfesjonale, tak samo myślałem przy świętej, kiedy będzie taka potrzeba, do końca się nie będziemy spowiadać wszystkich, kto tego potrzebuje. Świetnie tak samo, tak jak my zapowiadali na zakończenie naszych rekolekcji, będzie uroczyste ustanowienie figury świętego Józefa w naszej kaplicy. My już na prawdziachu naprawdę больше za gод, dwa chyba, уже trzeci nawet gод, modlimy się wspólnie na nabożeństwo
про заступництво святого Юзефа у інтенції будови нашого костюма, особливий спосіб хочемо прожити акт, так само довірити йому цю справу, але так само просити від заступництва допомоги naprawdę інтенцію всього нашої парафії, в тих різних справах життя нашого щоденного, з нашої сім'ї, дітей, молодь, всіх тих справ, які близькі нашому серцю, про заступництво святого Юзефа сьогодні будемо Богу довіряти. Как годно удельничать в этих святых таинницах, перепросим доброго Бога за все наши грехи и провины, как могли с чистым сердцем скласть до наисвятейшего миру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Молимся в наступних інтенціях. Я молюся в дари здоров'я для Ірини, Олександри, Катерини, Галини, Юзефи, Бронислава, Ігора і Людмили. Ksiądz Владимир, довіряє Божій милосердності, померлого нашого собрата, księdza Юзефа Касабуцького, просячи об житті вічне. Молимся. Святый Боже, Ты послал Сына Своего, как про смерть на древе крыжаен вызволил нас с-под улады ворога роду людского. Мы, слуги Твои, покорно Тебе просим, как Ты допомог нам досягнуть ласки из мертвых повстания. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, некий с Тобою живей владарить уедности Духа Святого, Бог прозвуче веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог дав мені мову мудрих, каб я ведав, як словом потримать знесіленого. Кожну раніцу Пан будить мені, обуджає своїх мой, каб я слухав його, як вучень. Пан Бог відкрив вухо моє, і я не заперечив, не відступив назад. Плечі свої я поставив тим, хто б'є, і щоки свої тим, хто видирає бороду мою. А плечі свого я не відвернув від зневаг і оплювання. Пан Бог допомагає мені, тому я не соромлюся. Тому зробив я твар свой, як твердий камінь, і ведаю, що не зазнаю сорому. Близко той, хто мені оправдує. Хто ж захоче сперечатися со мною? Станем разом. Хто мой обвинувавця? Нехай подійде до мені. Ось Пан Бог допомагає мені. Хто ж той, хто судить мені? Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. U той час один з 12, якого звали Юда Іскаріот, пайшоў да першасвятароў і сказаў: «Што хочаце мне даць, а я вам яго выдам?» Яны вызначылі яму 30 сярэбранікаў. І з таго часу ён шукаў нагоды, каб выдаць яго. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі яму: «Дзе хочаш, каб мы прыгатавалі табе з'есці Пасху?» Ён адказаў: «Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: Настаўнік кажа, час мой блізкі. У цябе зраблю Пасху з вучнямі маімі». Вучні ўчынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі ж настаў вечар, ён узлёг за сталом з 12. А калі яны елі, сказаў: «Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне». І вельмі засмуціўшыся, яны пачалі казаць яму адзін за адным: «Але ж не я, пане». А ён сказаў у адказ: «Хто апусціў са мной руку ў місу, той выдасць мяне. Сапраўды, сын чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго. Але гора таму чалавеку, які выдае сына чалавечага. Лепш было б гэтаму чалавеку не нарадзіцца». Юда, які збіраўся яго выдаць, сказаў: «Але ж не я, раббі». Езус кажа яму: «Ты сказаў». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Милованные в Христе, браты и сестры, з великой радостью сегодня хочем выслухать эту апошнюю науку наших реколекций, якая заканчивая этот этап непосредственного приготовления на наибольших святов нашей веры, śmierci i z mертвых powstania Jezusa Chrysta. Temat, jaki rozważaем, это temat Bożej miłości. Той образ милосердного Бога, который показывает свою милосердность, про то, что клопочется про каждого человека, про то, что шукае и знаходить, про то, что вещали. Але перш за ўсё, каб зразумець, што я сапраўды буду міласэрным, тады калі навучуся даваць, і гэта прычына, крыніца маёй радасці, умею чыніць міласэрнасць. Сёння хочам паглядзець на тое, як Бог спазірае на кожнага з нас, як міласэрна падыходзіць да самого сябе. Не толькі спаглядаць на вобраз Бога міласэрнага, на другого чалавека, але таксама навучыцца міласэрна глядзець на самого сябе. Гэта значыць стаць неяк збоку, са стараны збоку Езуса Хрыста і паглядзець на сябе так, як ён глядзіць. Гэтыя нашы разважанні, тыя прыпавесці, пра якія мы разважалі, заўсёды адносім у кантэксце спору фарысеяў і кніжнікаў з Езусам Хрыстом. И мы сказали, что фарисеи и книжники — это те люди, которые имеют недобрый, кепский, невластивый образ Бога, Бога, который является судьей, Бог права, Бог, который карает, Бог, которого треба бояться. Иисус показывает обличие другого Бога, Бога милосердности. Такий образ Бога, он так само отзеркаляется на тем, как фарисеи и книжники глядят на другого человека. И вчерашнее питание: кто для меня ближний? Кто той человек, который мне сделает некое добро, а я ему одудячусь?
калі гэтага добра мне не зробіць, то не будзе ніякай міласэрнасці. Сёння фрагмент, які будзем разважаць, таксама звязаны з вельмі канкрэтным позіркам фарысеяў, кніжнікаў на самих сябе. Езус, давайте паслухаем той фрагмент з Евангелія паводле святога Яна, які для нас будзе тэмай да разважання. 8 раздзел. Езус пайшоў на Аліўную гару, а раніцай зноў прыйшоў у святыню. І ўсе людзі ішлі да яго, а ён сеў і вучыў іх. Прывялі тады кніжнікі і фарысеі да яго жанчыну, якую злавілі на чужалостве. І паставіўшы яе пасярэдзіне, сказалі яму: «Настаўнік, гэтую жанчыну злавілі на чужалостве. У законе ж Маісей наказаў нам такіх каменаваць. А ты што скажаш?» Яны казалі гэта, бо выпрабоўвалі яго, каб мець у чым абвінаваціць яго. Але Езус, схіліўшыся, пісаў пальцам на зямлі. Калі ж пыталіся ў яго далей, ён выпраставаўся і сказаў ім: «Хто з вас без граху, няхай першы кіне ў яе камень». І зноў, схіліўшыся, пісаў на зямлі. Яны ж, калі пачулі гэта, адыходзілі адзін за адным, пачынаючы са старэйшых. Застаўся толькі Езус і жанчына, якая стаяла пасярэдзіне. Езус выпрастаўся і сказаў ёй: «Жанчына, дзе яны? Ніхто не асудзіў цябе?» Яна адказала: «Ніхто, пані». Кажа ёй Езус: «І я не асуджаю цябе. Ідзі, і адгэтуль больш не грашы». Напэўна, не адзін раз чулі мы пра гэтае здарэнне. Гэта ўжо не прыпавесць, гэта рэальнае здарэнне, якое мела месца ў гісторыі, у жыцці Езуса Хрыста, апосталаў, которые, напэўна, былі сведкамі, і потым пра гэта мы даведаемся, дзякуючы ім, і той канкрэтных людзей, фарысеяў, кніжнікаў і гэтай жанчыны. І першы сказ ён паказвае нам таксама духоўны стан Езуса, который у такі спосаб рэагіруе на сітуацыю гэтай пасткі, якую перад ім кладуць чи ставяць кніжнікі і фарысеі. Езус пайшоў на Аліўную гару. Гэта тое месца, куды Езус любіў хадзіць. Сам, найчасцей, можа, са сваімі вучнямі, каб там праз усю ноч мадліцца. Гэтая мадлітва, гэта той асаблівы момант, як мы казалі, калі мы вучымся міласэрнасці. Гэта той момант крыніцы, з якой мы чэрпаем міласэрны позірк на другога, але сёння разважаем, каб з мадлітвы чэрпаць міласэрны позірк на самого сябе. Раніцай, пасля гэтай мадлітвы, зноў прыйшоў у святыню, і ўсе людзі прыходзілі да яго, а ён сеў і вучыў іх. Дзень адбываецца ў святыні, у месцы, дзе знаходзіцца Бог. Бог міласэрнасці. Бог, якога по-другому видять книжники и фарисеи, але Бог, якого по-другому показывает Иисус Христос. Привели тады книжники и фарисеи жанчыну, якую зловили на чужалостве и поставили ее посередине. Пастка, якую поставили, укартовали книжники и фарисеи, заключалась в тым, что ставяць перед ним человека, жанчыну, про якую ведаем одно — яе зловили на чужалостве. Это не были выдумки, это не были сплетни, это была правда. Зло, и вельми конкретно названное зло — чужалоство. С другого боку, право, которое кажа Моисей, что у такой ситуации, когда человек сапраўды робіць нейкі грэх цяжкі, и так само публично, другие про это ведают, то люди, особливо книжники и фарисеи, маюць обовязок осудить такого человека. Осудить як? Вельми однозначно, категорично. Забить, укаменовать. Фарисеи и книжники верят и маюць такі образ Бога, который местится в неких рамах, заповедов, за которые не можно выходить. И кожны, кто не послухае, кто не местится в этих рамах, он не мае права жить. Поскольку яны, фарисеи и книжники, были людьми праведными, правильными,
которые жили и мясціліся ў гэтых храмах, то яны мелі асаблівае права, как узяць гэтыя камяні, ну і кідаць і забіваць гэтымі камянямі. Тады яны былі справядлівымі, яны чулі сваю пазіцыю, яны тыя, которые ачышчаюць. Пасха заключаецца гэтую жанчыну, то можна сказаць, што ён на сябе прынимае гэтыя камяні. Тады ён становіцца ворагам закона Майшеева, а кожны вораг Майшеевага закона павінен згінуць смерць. Гэта, бо выпрабоўвалі яго, каб мець у чым яго абвінаваціць. Але Езус, схіліўшыся, пісаў пальцам на зямлі. Вельмі шмат альбо хочуць нам растлумачыць, што пан Езус пальцам пісаў па зямлі. Можа, грахі, некаторыя кажуць, грахі тых фарысеяў-кніжнікаў, яны гэта бачылі, тады пачалі сумнявацца. Можа, імёны тых фарысеяў-кніжнікаў, а можа, імя той жанчыны, якога імені мы не ведаем. Не ў гэтым сутнасць, але хацеў бы звярнуць увагу на тыя жэсты, якія Езус Христос робіць у гэтым тэатры, у гэтай сцэне. І таксама трэба нам уявіць натоўп невялікі, калі фарысеяў-кніжнікаў не больш, чым за 20 чалавек было. Можа, асталіся тыя людзі, которые яшчэ слухалі Езуса Христа. Пасярэдзіне стаіць жанчына, чужаложніца, грэшніца. І Езус Христос. Езус Христос як бы не зварочвае увагі, як бы іх не слухае. Захоўваецца так, як бы не было. Гэтых слоў, гэтай жанчыны, як бы нікога не было. Ён схіляецца. Схіляецца перад чым? Перад таямніцай людскога граху. Святы Ян Павел II, гаворачы пра праўду аб людской грахоўнасці, ніяк по-другому не кажа, як таямніца людскога граху. Таямніца. Таямніца. Перад кожнай таямніцай трэба пахіліцца. Кожны з нас носіць у сабе таямніцу сваёй грахоўнасці. Гэта таямніца, которая вядомая мне і которая можа быць вядомая Богу, которая вядомая Богу, але становіцца і сапраўды адкрытай, калі я прызнаюся перад Богам, адкрыю сваё сэрца. Пан Езус пахіляецца перад гэтай таямніцай і выпрастоўваецца адзін раз, і потым чыніць тое самае другі раз. Кажуць святыя айцы касцёла, што першы раз пакланіўся перад таямніцай граху фарысеяў і кніжнікаў. Знаў іх грахі, знаў, што яны не без віны. Калі ён выпрастаўся, кажа ім, хто з вас без граху, няхай першы кіне ў яе камень. Цэнтральным персанажам гэтага дзеяння з'яўляецца жанчына, которая стаіць пасярэдзіне, на которую глядзяць усе. Фарысеі і кніжнікі глядзяць на яе адназначна. Грэшніца, для которой приготована смерть. Вельмі важна нам сёння пры нашых разважаннях стаць у асобе гэтай жанчыны, як яна на сябе глядзіць. Як яна глядзіць на саму сябе. Хто яна такая? І гэтая жанчына зусім страціла надзею, страціла веру ў сябе.
Таму што яна ведае, што яна ў сітуацыі без выхада. Фарысеі не папусцяць. Адно яе чакае смерць. Не думае пра прабачэнне, не думае пра другі выхад. Адно смерць. Кожны грэх вядзе да смерці. Не столькі фізычнай, перш за ўсё, сколькі смерці духоўнай. Калі будзем у наступныя дні разважаць таямніцу смерці Хрыста, то заўсёды мы удзельнічаем праз сваю грэшнасць у гэтай таямніцы. Калі сапраўды забіваем у сабе Бога, калі Бог у нас памірае праз грэх, асабліва цяжкі грэх. Жанчына не можа нават на сябе глядзець, таму што няма ўжо на што глядзець. Фарысеі і кніжнікі, якія яе аскарджаюць, таксама не глядзяць на яе, не глядзяць на Езуса Хрыста. Яна ўжо зусім ім не патрэбная. Была, можна сказаць, прадметам, які паставілі перад Езусам Хрыстом, каб яго справацыраваць. Хто з вас без граху, няхай першы кіне на яе камень. Пан Езус, паказваючы таямніцу грахоўнасці фарысеяў, кніжнікаў, хоча паказаць праўду кожнаму з нас, пра нас. Каб навучыцца міласэрна на сябе паглядзець так, як Бог глядзіць, трэба прыняць таямніцу сваёй грэшнасці. Бог ведае, што кожны з нас слабы і грэшны, як наступства першароднага граху, і як вынік нашых асабістых выбараў, тых індывідуальных, свядомых і дабравольных. Кожны з нас з'яўляецца грэшнікам. Звернем увагу, што тыя фарысеі і кніжнікі не такія ж кепскія людзі. Не ўсё так кепска ў іх жыцці, ў іх сумленні. Калі яны пачулі гэта, пачалі адыходзіць адзін за адным, пачынаючы са старэйшых. Сумленне, да якога Езус Хрыстус кажа гэтыя словы: «Хто з вас без граху, няхай першы кіне ў яе камень», яно працуе. Яно падказвае, што я не маю права асуджаць другога чалавека. Таму што ў сабе маю гэтую грэшнасць, гэтую слабасць. Я павінен умець на сябе паглядзець, на пачатку паглядзець на сябе, у сабе заўважыць гэты грэх, гэту слабасць. Гэта сапраўды дзеецца у сэрцы фарысеяў і кніжнікаў. Яны адыходзяць адзін за адным. Дарагія браты і сёстры, нідзе не сказана, што робіцца з камянямі. Ведаем, што прыйшлі з камянямі, бо хацелі адназначна яе ўкамінаваць. Але ёсць такія розныя сцэны, фільмы, которые паказваюць, што на месцы кідалі камяні, адыходзілі. А ёсць такая інтэрпрэтацыя святых айцоў касцёла, которая кажа, што не пакінулі там гэтыя камяні, забралі іх з сабой, кожны да свайго дома. У жыцці кожнага з нас ёсць такі камень. Камень майго індывідуальнага граху, который трэба ведаць, мець перад сабой. Не для того, каб біцца ім у грудзі і ўвесь час пакутаваць. Не. Для того, каб знаць праўду пра сябе. Гэтая праўда, яна не пазволіць мне кінуць камень у сторону другого чалавека. Гэта вельмі важна, каб мы усведамлялі сабе і з любоўю, гледзячы на сябе, ведалі, што ёсць гэты камень. Большы ці меншы ёсць. Гэта трэба ўсведаміць. І сапраўды з гэтым трэба жыць. З гэтым трэба жыць, таму што Бог хоча, каб мы з гэтым жылі, ведаючы, што не маем права асуджаць. Можа, дарагі браці і сёстра, знайшлі мы сябе у гэтым натоўпе кніжнікаў, фарысеяў. Трэба нам мяняць думкі свае, сваё жыццё, сваё сумленне. Калі ахвотна і хутка умеем зрабіць сябе справядлівых і кідаць гэтыя камяні. Кідаць іх для того, каб закрыць свае. Гэтак нельга рабіць у гэтай логіцы Божай міласэрнасці. Але давайте паглядзім на гэтую жанчыну. Гэтая жанчына, которая сапраўды не ведае, што робіцца, яна стаіць пасярэдзіне. Яна не разумее, чаму тыя, хто прыйшоў, каб яе забіць, адыходзяць. Не разумее гэтага. Звернем сваю увагу, што вельмі часта, калі мы знойдзем сваё месца у ролі гэтай жанчыны,
Так само в своем житті моральным, духовным мы живем для тих слов, для тих думок, для тих поглядів, которые до нас керують інші. Для публічного мнения, як ми кажемо. А що другі скажуть? І многие слови, многие справи свого життя, так само духовного, морального, робим, або часами не робим, как другие. Не подумали, не сказали, не осудили и еще далее. Эта женщина учит нас, как мы умели жить для себя. Как мы умели поставить границу. Ведать треба, что люди говорят, чему так говорят. Але люди не ведают, что криется у сердце этой женщины. Чему она была чужоложной? Это таємниця Бога и таємниця этой женщины. Таємниця греху. Але это только ее таємниця. Мы часами видим, ну так, по-другому живе, так робить. И починаем думками, своими словами, сплетнями кидать туди, у сям'ю у человека камені. Несправедливо. С другого боку, мы можем быть ахвярами такого камінування. І заправді чоловік почує, починає борониться. Зроблю що? Навіть часами супроть віри своєї, супроть своєї моральності, як тільки другі отчепилися, як не говорили, не критиковали. Для святого спокою. Та так ніколи не поглядим на себе правдиво і милосердно, коли так будем жить. На сцене деяния застається тільки Єсус і жінка. Звернем увагу, що Єсус другий раз кланяється уже перед грехом этой жінки. І вона стояла посередині. Єсус випростався і сказав їй: «Жінчина, де вони? Ніхто не осудив тебе?» Вона відказала: «Ніхто, пані». Не ведая, що здарилося, не ведая, чому вони одійшли, але ведая, що осталася перед чоловіком, більше того, перед Богом, одним, который має право осудить. Одним, который має право осудить, ніхто другий. Это для нас наука, как мы с одного боку с великой покорой, а с другого боку с великим доверием подходили до таємниці нашей грешности у сакраменте споведи. Приходим до Бога, который только Он один має право, уладу осудить нас. Как мы умели откинуть то, что людское, то, что часами перешкоджает, не позволяя нам у правде стоять перед собою, может часами у споведи перед святаром, а найчастей перед собой. Треба нам принять то, что с нами робится у часе сакраменту споведи. Вот это образ споведи правдивого в образу самого себе. Я ведаю, что только ты, Пане, можешь меня осудить. Это значит что? Осудить — это значит дать присуд смерти. Сказать, что я знаю, что ты слабая, грешница, и я маю право сказать, что забираю твое життя. Але поглядим, послухаем, что Єсус скаже. Єсус сказав їй: «І я не осуджаю тебе. Иди и отготуй больше не гроши. И я не осуджаю тебе». Дорогие браты и сестры, шукаем криниц радости на свято. Першою криницей это Божие сердце. Бог радуется, пошукая и находить. Другой криницей это другий человек. Я умею чинить милосердность. Третьей криницей радости является мое сердце. Я почув в своем сердце уже, может, не один раз это слово: «И я не осуждаю тебе, я отпускаю, пробачаю, дарую тебе твои грехи». Казали мы, что каждый грех — это смерть. Когда человек себе забивает, когда у себе Бога забивает, тут з'являємося свідками з мертвих повстання. Повстання з греху, повстання до нового життя. Только Бог может это сделать. Человек, который усведомит себе свою грешность и слабость, тот николи сам себе с этим не даст рады. Когда застанется сам. Когда будет користаться усіх махчимых способов людских,
психалагічных, сацыялагічных, другіх, ніколі не звалодае з тым цяжарам граху, які астаецца в яго сэрцы. І я не асуджаю цябе, гэта словы, которые гучаць у маім сэрцы. Больш таго, сёння хочам яшчэ глыбей у гэтыя словы ўвайсці. І я не асуджаю цябе, гэта значыць не толькі людзі, которые ўжо дышлі, которых уже нема. Не толькі я, Бог міласэрны, але ты сама сябе не асуджай. Сутнасцю правільнага, праўдзівага, міласэрнага позірку на самого сябе гэта позірк даверу самому сабе. Бо Бог так на нас глядзіць. Бог вучыць нас, прабачаючы, каб мы не асуджалі сябе. Тое, што часамі не дае нам развівацца, ісці далей у нашым жыцці духоўным чи маральным, гэта самаасуджэнне. Я не магу сам сабе прабачыць, не магу сабе прасціць, як я мог, як я магла такая быць, як я такое мог зрабіць. Прыходзім, чуем словы ад Бога, і я не асуджаю цябе, я адпускаю табе грахі, але не давяраем. Праз недавер самому сабе пачынаем не давяраць Богу. А чи Бог усе грахі прабачыць? А чи Бог аж такі вялікі грэх прабачыць? А чи Бог мне прабачыць? А чи поўнасцю прабачыць? Гэта пытанні, которые дзесьці там родзяцца ў сэрцы нашым, у нашым роздуме, калі мы не ўмеем самі сабе прабачыць. Сённяшні фрагмент Евангелія, той добрай навіны, які мы чуем, і той школы міласэрнасці, якую хочам спазнаць, вучыць нас, каб мы ўмелі прабачыць сабе. Гэта сутнасць радасці і прыняцця Божай любові ў сваё сэрца. Гэта сутнасць даверу. Святкуем Божую міласэрнасць перад іконай, перад вобразам Езуса Хрыста, з якога сэрца выліваецца кроў і вада. І знізу напіс «Езу давяраю табе». У гэтым «Езу давяраю табе» павінна быць маё сэрца. Езус мне давярае. Чи я сабе давяраю? Гэта не самахвальства, гэта не самаўпэўненасць, гэта давер Богу. Калі Бог мне прабачыў, то я таксама павінен паверыць у свае сілы. Хопіць мне сіл. У адносінах з Богам змагу перамагаць кожны грэх свайго жыцця. Змагу быць лепшым чалавекам. Спатканне не кончыцца, гэтае асабістае толькі словамі «я не асуджаю цябе». Ісус скажа яшчэ адно: «Ідзі і адгэтуль больш не грашы». Ідзі. Ідзі, гэта значыць не стой у месцы. Не стой там, где тебе поставили люди, которые тебя осудили. Не стой там, где ты сама себе поставила, негодная, вартая только смерти. Иди. Это значит, не оглядайся назад. Бог ніколі не дакарае, Бог ніколі не выпамінае грахоў. Бог показывае нам зусім новую перспектыву. Будучыню, ідзі ўперад, жыві. Не так, як бы нічога не здарылася. Не, здарылася, кепска было. Прызнацца да свайго граху, але ісці далей. Прабачыць гэта не значыць забыць. Але праз гэта мы вучымся мудрасці. Менавіта ў такіх спатканнях з Богам, з сабою, калі сапраўды прынимаем Божую ласку і ведаем, што трэба ісці далей. І адгэтуль больш не грашы. Гэта праяўленне волі Божай. Гэта праяўленне жадання Божага сэрца. Бог не хоча граху. Але такія, дарагія браты і сёстры, сёння, калі гаворым пра праўдзівы вобраз сябе і пра таямніцу грахоўнасці, адыходзячы ад канфесіяналу, ад спавядніцы, Бог ведае, што мы зграшым. Бог давярае нам, дае нам ласку, сілу, але Бог ведае, што зграшым. Якая ж вялікая Божая міласэрнасць. Якая ж незразумелая і глыбокая міласэрнасць Бога, который кажа, жадае больш не грашы, але ведае, што зграшы. Граху, таямніцы свайго граху не можна баяцца. Звярніце ўвагу, трэба так нам рассуджаць, калі гэтую жанчыну фарысеі і кніжнікі не злавілі на чужалоцтве, чи яна з Богом калісьці спаткалася? Можа і не.
Трэба нам дзякаваць не за грахі свае, але за тыя магчымасці праз грэх спазнаць Божую міласэрнасць. Часамі праз свой грэх, які з'яўляецца камянём, болью, ранай, спазнаць Божую міласэрнасць. У Вялікую суботу будзем спяваць, якая шчаслівая віна. Шчаслівая віна першага чалавека Адама, праз якую прыйшоў Езус Хрыстус. Дзякуем сёння добраму Богу за тое, што нас не асуджае, за тое, што вучыць нас глядзець саміх на сябе праз таямніцу нашай грахоўнасці, але вачыма міласэрнасці, прабачэння, неасуджэння і таямніцу новага жыцця у Божай хвале, у Божай ласцы. Няхай тыя словы, якія мы сёння чуем ад Бога, дапамогуць нам заўсёды прыходзіць альбо прыводзіць тых других людзей, про которых мы грэх знаем, до Бога. Принимать Божию ласку и Божию милосердность. И от моменту споведи, споткания с Богом, распочинать новый этап своего життя. С радостью, с доверой до Бога, але так само и до самих себе. Езу, доверяю Тебе. Аминь. Праз Єзуса Христа, який прийшов на землю, каб шукають згублених, а грешним дать пробачення, взнесем до Бога наші просьби. Молимся за Христовий Костьол, каб нес людям Божие пробачення і надію нового життя. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за Святого Отця, каб Бог умацовував його у апостольському служенні. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Так як у кожну середу про заступництва святого Юзефа, молимся за всіх наших передавців, доброчинців і довіряємо Пану Богу всю справу будови нашого костьола і всю нашу парафію. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. дякуючи Пану Богу за святий час реколекції нашої парафії, за отця реколекціоніста, молимся Божое благословення, як у Матері Божої для князя Андрея у його святарських служенні. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за ахвяри трагедії у Кемерово, просим об дар життя вічного для загинувших і об дар сутішення для всіх тих, хто покутує від цього. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся дар здоров'я для Ірини, Олександри, Катерини, Галини, Юзефи, Бронислава, Ігора і Людмили, а Боже благословення і потребне ласки для їх. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся об дар життя вічного для померлого князя Юзефа, саме для всіх наших близьких померлих, для померлих парафіянів. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за нашу харистичную супольность, каб мы, обновленные великопостным покаянием, жили згодно с верой, якую вызнаем. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Боже, Ти пробачаєш кожному, хто щиро звертається до Тебе. Вислухай просьби наші і учені, каб усе, за кого ми молимся, отримали Твоє пробачення і ласку. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Слава
siostry, как мою и вашу офяру принял Бог, Отец Всемогутный. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z rąk Twoich na prosławienie i chwałę imienia swego, a tak samo na korzyść nam и всему Kościołu Świętemu. Просим Тебе, Пане, прими дары, что мы Тебе складаем, и да поможи нам постигнуть таямницу муки Твоего Сына, якую згадываем про уделанной святейшей офяры, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. I z duchem Twoim Угору сердце. uznosimy do Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Święty Ojcze Всемогутный Wieczny Boże, праз Христа Пана нашего. Наближаются дни Его збавенной муки и славного з мертвых паўстання. Дни, калі мы ушановуем перамогу Христа над адвечным ворогам и успоминаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Твоим абліччам. Просим, каб і наши галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynom po wieczery uziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кielich крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещает свет Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи в тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про Костёл Твой расчейный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Францишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупами допоможными Юрием и Александром и всем духовенством. Памятай
про слугу Твоего, księdza Józefa, якого Ty подвигал до siebie z tego świata. Dozwól jemu, jaki stał chrost podobnym śmierci od Twojego Syna, tak samo udzielił do Ciebie воскресения. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які обоснули надею на воскрешение и про усіх, хто в Твоя ласка дошел з этого света. И дозволь им убачить światło обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, как мы заслужили удел житті вічне. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святыми Юзефом и Абранником, со святыми апостолами, с нашими заступниками, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які сподвеку подобалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazu się wieki wieczne. Просим Ojca Niebiesnego, odpuścił nam grzechy i zachował nas od zła. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего złego i daj łaskawo spokoju dni nasze. Допоможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei, przyjdźcie Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокойную даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарите в супокойную едность. И живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy świata. Szczęśliwe, poklикane na wieczeru Jawonu. Panie, ja nie warty, как Ty вошел до меня, ale скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Сын Человечий не для того пришел, как Ему служили, але как служить и отдать житё свое для откупления многих.
Тело кровь Христа. Тело кровь Христа. Тело кровь Христа. Тело кровь Христа. Номер 42. Thank
Всемогутный Боже, умацуй сердце нашей веры, что прощасовую смерть Твоего Сына, прайкуешь вечить гэтая святая вера, Ты дал нам удел жить и вечный, праз Христа Пана нашего. Milone u Chryście, brody i siostry, завтра rozpoczynają Święty Paschalny Tryduum. Тому, że z ranicy mszy świętej nie będzie, завтра jeszcze tradycyjna msza świętая, tak zwana chryzma, gdzie będą oświecone aleje na Nowy Gод, aleje chrostu i tak samo infirmorów, czyli chorych. Rytaj msza świętая będzie w katedrze odbywaться o 10 godzinie. Świętary tam będą tak samo na tej liturgii. No a wieczorem zapraszają się do nas na naszą liturgię i mszu świętej Wieczory Pana, gdzie wspólnie razem może wejdziemy u świadkowanie, przeżywanie tych światów przez odkrywanie tajemnicy, w pierwszą czego koniecznie Eucharystii, którą Pan Jezus pokinął każdego z nas, jak той posiłek na nasze życie do wieczności. Пятницу, Великая Пятница, День смерти Пана Иисуса. Помним о том, что обовязано нас стислы. Ну а так само литургия rozpoczynается уже в 18:30, кружовый шлях, после этого набоженства отбудется литургия Великой Пятницы. Наприкінці сьогоднішньої нашої Евхаристії, наше набоженство, хочу od усього серця подякувати нашому ojcowi księdzu Andrzeju. Widajcie, u życiu duchownym każdego człowieka fundamentalna jest sprawa w obrazu Boga tak naprawdę. Kto dla mnie Bóg? Jak ja go baczę? Bo od tego, jak ja go baczę, tak będę z nimi budować te moje odnосiny. Tak jak będę albo szukać, lubić, nie boяться, albo na odwrót, czekać i chować sobie go. Тому гэта вельмі важна, думаю, менавіта перададзенне гэтых святаў, каб мы спольна разам, дзякуючы тваім святым разважанням, адкрылі ў сваім жыцці, калі гэтага яшчэ не ўчынілі, менавіта вобраз Бога поўнага любові, Бога міласэрнасці. Менавіта такога Бога, Бога Айца, які любіць, дае нам Езус Христос, бо Ён дзеля гэтага прыйшоў, каб аб'явіць Айца, каб показаць, які ёсць Бог, каб мы яго не баяліся, але імкнуліся да яго за гэтае дзяленне власнымі перажыццямі, разважаннямі шчыры дзякуй. Дзякуй за служэнне тваё ў канфесіянале на працягу гэтых дзён, за паяднанне нас з тым Богам поўным міласэрнасці, за дар малітвы, ну i za dar siabrostwa, za właśnie te czasy, kiedy razem wspólnie przeżywają. Szczery dziękuję. Ksiądz Andrzej nie wyjeżdża od nas, więc zostaje, będzie razem z nami na wsie światy, aż do niedzieli, tak samo wielkotne, tak że jeszcze nie rozwitłem się z nim, po prostu dziękuję za ten trud, jaki przyjął na siebie, da pomogi nam potraktowanie do tych światów. No i jeszcze parę słów. Уважаемый отец Андрей, от всей нашей парафии я хочу сказать слово подяки за вашу молитву, за те дни реколлекции, за те часы, которые были разом с нами. И, на жаль, эти часы уже закончились, поэтому нам сумно с вами развитываться не приходится. Я хочу подяковать за каждое слово, за Божье слово, которое вы так просто, досконально до нас доводите. И мы сюда приходили на реколлекции не просто так послухать, а больше ще поглибиться и познать эту таємницю Божої милосердності. Так что дякую вам. И, напевно, не одним хлебом живе чоловік, але кожним Божим словом, яке виходить з мислом Пана. Так что дякую вам за это слово, дякую вам за глубокое разважание, которое вы нам про Божью милосердность сказали. И
и поэтому все сказанное, оно не повинно забыться, не повинно сесть в наше сердце, зостаться в нашем сердце и чинить, и натхнять хіба на добрі вчинки нам. Так что тоже дякую вам. Хочу также подякувати за всі молитви разом з нами, за кожний момент святої душі. Дякую так само за кожну сповідь, за то мудре слово, яке ви до нас доносите. Без этого мудрого слова немагчыма нам оздоровиться, поэтому грешно мы потребуем это. Дякую вам за щирое сердце, за то, что вы научаете нас щиро любить, за момент покоры, чистоты, за Святого Христа, якого ви нас доносите. Я дуже вам дякую. Я ще хочу пожелати вам усім дорогу Духа Святого. Нехай Пан Бог благословляє вас кожен день. Маточка Божа притуляє до свого серця. Ваш ангел-оховник, нехай завсюди буде на вашій дорозі служіння Богу, Костюлу і нам людям. Дякую вам щиро. Подарунком від нас буде для вас наша молитва. А так само прийміть цей невеличкий презент, який ми вам даруємо. Так що ми вас помним, ми вас любимо, так що і ви помните про нашу працю. Дякую велике. Jak już zapowiadaliśmy, теперь отбудется акт доверу, отдания prac Świętego Józefa Panu Bogu, всей naszej parafii, всіх tych naszych spraw związanych z budową naszego kościoła, z budową naszej tej wspólności parafialnej, a після tego, фигуру Świętego Józefa my zmieścimy tam, gdzie już przygotowane dla jego miejsca i on razem z nami już тут będzie spozierać тут na nas, jak my тут молимся, приходим на вот это место, и маю надеюсь, что своими молитвами будет нам допомагать в всех этих наших справах. Święty Józefie, klękamy przed Tobą w duchu pokory i miłości. Grzeszni i ułomni, często cierpiący i bezsilni, uciekamy się do Ciebie w naszej niedoli. Wzywając pomocy Twojej Najświętszej Oblubienicy, Maryi, błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Ciebie łączyła z Najświętszą Dziewicą, Bogorodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj na naszą parafię, wejrzyj na każdego spośród nas. Wszak każdy z nas jest dziedzicem, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją, odkupił nas swoją męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Święty Józefie, patronie Kościoła powszechnego, Tobie Bóg powierzył młodość naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, głowy Kościoła Świętego. Wypraszaj naszemu Kościołowi parafialnemu, naszej parafii, potrzebne łaski, aby wiernie współpracował z dziełem zbawienia. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratował Dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które zagrażało Jego życiu, tak teraz broń naszego Kościoła, naszej parafii od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Święty Józefie, pod Twoją opiekę rósł chleb żywota i z nieba dany. Uproś nam łaskę, odczuwanie głodu eucharystycznego, aby Komunia Święta była dla nas źródłem pokoju i zadatkiem chwalebnego zmartwychwstania, a msza święta stanowiła centrum naszego życia.
Pozwól ukończyć dzieło budowy świątyni naszego Kościoła i domu parafialnego, wznoszonych na Bożą chwałę. Twojej opiece zawierzamy wszystkich kapłanów i siostry zakonne posługujących w parafii świętego Jana Ewangelisty i świętego Maksymiliana Maria Kolbe. Módl się za nimi, aby z gorliwością, wiernością i czystością troszczyli się o powierzone im osoby, jak Ty troszczyłeś się o Jezusa i Maryję. Otaczaj każdego z nich nieustanną opieką, aby za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie. Głowa Najświętszej Rodziny, razem z Najświętszą Maryją Panną i Zbawicielem, jesteście niedosięgłym wzorem życia rodzinnego i wszelkich cnót domowych. Uproś naszym rodzinom łaskę wytrwania wpatrywanie się w Twoją rodzinę nazaretańską. Święty Józefie, nasze patronie, Twojej opiece zawierzamy wszystkie nasze rodziny. Bądź ich troskliwym opiekunem. Niech pełni pokory służą sobie nawzajem, żyjąc w jedności i miłości. Żywicielu Syna Bożego, przyczyniaj się u Boga za naszymi rodzinami, aby nie było osób pozostawionych bez środków do życia. Podporo rodzin, pomagaj przezwyciężyć kryzysy rodzinne i małżeńskie. Niech nasze rodziny żyją w pokoju i szczęściu. Chwalebny święty Józefie, Ojciec Niebieski nie wahał się oddać Tobie w opiekę jednorodzonego Syna swojego. Wspieraj rodziców i w wychowaniu swoich dzieci. Pomagaj nauczycielom i wychowawcom w ich trudnym dziele wychowywania i nauczania, tak aby wszyscy rozwijali się w sobie obraz i podobieństwo Boże. Otaczaj opieką dziatwę i młodzież. Bądź dla nich ojcem i opiekunem. Święty Józefie, przebrany Ojcze Pana naszego Jezusa Chrystusa, Twojej opiece i Twojemu orędownictwu zamierzamy wszystkich ojców i mężczyzn naszej parafii. Dopomagaj w każdej ich potrzebie. Bądź dla nich wzorem i przykładem. Niech swoją postawą sprawiedliwości, roztropności, cierpliwości i wierności przyczyniają się do wzrastania każdej rodziny, każdego kościoła domowego. Bądź ich stróżem i opiekunem. Oblubieńcze Bogorodzice, Twojej opiece powierzamy wszystkie kobiety naszej parafii. Stawaj na straży ich godności. Wraz z Maryją, którą tak miłowałeś, opiekuj się nimi. Twojej szczególnej trosce powierzamy wszystkie matki samotne, wychowujące swoje dzieci. Święty Józefie, patronie naszej parafii, Ty, który u boku Słowa Wcielonego trudziłeś się każdego dnia, aby zapracować na chleb. Ty, który zaznałeś niepokoju o jutro, goryczy ubóstwa, tożsamości pracy. Wspomagaj wszystkich bezrobotnych i pracujących w ich trudnym bycie codziennym. Módl się za ubogimi, którzy kontynuują ubóstwo Chrystusa na ziemi. Pomóż odnaleźć pracę i wypraszaj im poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Wzbudzaj w bogatych ciągłą hojność dla potrzebujących. Strzeż pokoju w ich sercach. Nadzieję chorych. Wypraszaj łaskę zdrowia i ulgę w cierpieniu. Otaczaj ich swoją nieustanną opieką. Święty Józefie, patronie dobrej śmierci, przy Twoim zgonie obecny był nasz Zbawiciel Jezus Chrystus i Twoja przeczysta oblubienica Maryja. Uproś nam tę łaskę, abyśmy mogli odejść z tego świata pojednani z Bogiem w Waszej obecności. Amen. Święty Józefie,
сённяшні вечір і на цілий тридум пасхальний, на всі ці святи, прийміть Божє благословення. Пан з вами. Всемогутний Боже, учини, как верные Твои, завсёды з радостью удельничали в великодных сакраментах и чекали будучих доброта, да поможи им заховать ласку святого кросту и прозудела Ухаристи досягнуть життя вечного. Праз Христа Пана нашего. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Святый Архангеле Михаиле, держи нас у змаганні, будь нам оборони, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амин. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас.